Я стаю на станцыі і спрабую спаймаць натхненне. А тут зноў вы і ваша мільгаценне. Вы ж не можете просто сядзець ці стаяць. А ў мяне лепш за ўсё выходзіць проста сядзець і думаць. Бясконцая сіла. Бессэнсоўная мэтанакіраванасць. Куды вы бяжыце? Куды ты бяжыш? Я уцекаю от волков. Жадаю поспехаў. Табе пора адпачыць. Давайте на велике, а? Смяешся? Кілаваты энергіі, кінутыя на вецер. Хтосьці са старажытных даў вам выдатнае азначэнне. Сонечныя батарэйкі. Дайце мне цяпер столькі ж энергіі, колькі прападае ў кожным з вас, і я, быць можа, здыму фільм ці напішу раман. Бо такіх, як я, у старажытнасці называлі вялікімі, але пустымі акумулятарамі.